Рух па Карлавым мосце ў Празе адкрыўся ў 1402 годзе. Збудаваны на мяжы 14 і 15 стагоддзяў, ён дзейнічае ўжо больш за 600 гадоў. А збудаваны ў другой палове 20 стагоддзя мост на Нямізе прастаяў 10 разоў меней і разваліўся 8 студзеня. Мост у Празе будавалі 45 гадоў, але ён стаіць і цяпер. А вось больніцу ў Мёрах на мяжы 20 і 21 стагоддзяў пабудавалі хутчэй, крыху больш, чым за 30 гадоў. Праўда, будзе вельмі добра, калі яна праслужыць столькі часу, колькі мост на Нямізе. Даўжыня Влтавы 446 кіламетраў. Яе назва перакладаецца як «дзікая вада». Рака часта прыносіла людзям свае сюрпрызы. А вось даўжыня Нямігі ў 100 разоў меншая. Усяго толькі 4,5 кіламетры. Але з ёй таксама звязаная не адна трагедыя. Гэта і знакамітая бітва на Нямізе 1067 года, ад якой бярэ пачатак летапісны Менск, і трагедыя 1999 года, калі загінулі 53 асобы. І вось цяпер абваліўся мост. Праўда, сама рака тут ні пры чым. Яна ўжо 100 гадоў цячэ ў падземным калектары. Ува ўсіх бедах, што адбыліся на Нямізе, вінаватыя самі людзі. Износ еще советского, которым так гордился Лукашенко, вот он прямо на наших глазах сейчас начинает происходить. Шляхаправод на Нямізе разваліўся ўначы. Таму, на шчасце, гэтым разам абышлося без чалавечых ахвяраў. Гэта толькі папярэджанне ўладзе, каб падумалася. Але падобна, што яна, як шалёны конь, пайшла ў разнос і спыняцца не збіраецца. Таму, відаць, это толькі пачатак такіх трагедыяў. Политические увольнения компетентных людей рано или поздно могут просто привести к тому, что не будет специалистов, которые могут даже там, ремонтировать или поправить там оперативно эти вещи. Дату для пачатку будаўніцтва Карлавага мосту ў Празе старанна вылічвалі астролагі. І першы камень кароль Карл заклаў асабіста о 5 гадзіне 31 хвіліне 9 ліпеня 1357 года. Атрымаўся спачатку ўзыходны, а потым сыходны рад няцотных лікаў. Вось і стаіць мост уже 7 стагоддзе. Яшчэ Скарына па ім хадзіў. Паспрабуем і мы пабыць астролагамі. І паколькі мост ужо пачалі будаваць нават без праекту, вылічым дату яго адкрыцця. Пабудаваць яго хочуць за месяц. Таму выходзіць дата 20 лютага 2022 года, а 20 гадзіне 22 хвіліне. Ці паспеюць да этой даты будаўнікі і ці прыслухаюцца да нас чыноўнікі, невядома. Але адна рэч вядомая дакладна. Мост абавязкова акропяць святою вадою. Лепш даручыць эту справу самому мітрапаліту. Мост на Нямізе напаткаў лёс многіх беларускіх мужчынаў, якія не дажываюць да 60 гадоў. Але ёсць у гэтым нешта аптымістычнае. Рухнуў мост, рухне і гэты рэжым. І тут яму не дапаможа нават новы мост, які збіраюцца збудаваць за 1 месяц. Зміцер Лупач, Белсат.